стагоде 95 год знаковый год тиск на парламент сбитцё оппозицыйных депутатов разорваный сстях за яким войшла в свою новую историю белеларусь ценензура нас тут навольное слово год творения башж Початок сопредстояния демократичной журналистики и режима. Леня, Леня, подойди к этому самому микрофону и скажи, что тут херня творится. Слушай, подойди к микрофону и пускай пропустит. В чем дело? Так вот наши коллеги стоят, что то вы их пустили, а нас Вот делать нечего. история белорусская ассоциация журналистов починалась а тут всторм центре нинска 15 ведал тому я на мельникова вся про правление баш тады ходила у школ и ниякага дочинения до початках этой истории не имела але сегодняня эту историю протягивая приветание я на тяжкий шлях до да? свободу слова и Не просто тым больш что я на абцасах,е, але я думаю что заберся. Лесвіца гэта ніякі не сын уже для худовяршень демократы. Про там на версе бліжэй дозорак існуе баж. Магчыма, у этом помеяшканні под самым дахам у лепшые часы открыть музей незалежной прессы. А зараз такі вось теплплы офіс было горышча і як заўсёды шмат спраў. Яна. А якія сёння асноўныя навіны на бажаўском сайце? Канене, першая вернасць для ўсіх гэта дата, калі ўступі у сілу наш закон аб фільтрацыі інтэрнэт-паслугаў. І зараз мы ўсе чакаем, якія сайты паспбракаваць. А Як вы лічыце Гэта рэальная пагроза. Мож плакаваць сайты. Я думаю, што канешне, дзяжаў разумее, што яна хоча гэта зрабіць, але мне падаецца, што гэта як выслуаць окіян гэта немагчыма.